Пекарскі, беларускі этнограф, географ і фальклорыст. Ён вучыўся ў мінскай, мазырскай, чарнігаўскай гімназіях, пазней у харкаўскім ветэрынарным інстытуце. За ўдзел у народніцкім руху быў выключаны з інстытута і ў 23 гады сасланы ў Якуцію. Там ён пражыў чвэрць стагоддзя і ўвесь час вельмі старанна працаваў. Даследаваў геаграфію, фальклор і мову якутаў, актыўна супрацоўнічаў з усходне-сібірскім аддзяленнем рускага геаграфічнага таварыства. Вынікам 45-гадовай працы стаў слоўнік якуцкай мовы. Пэўны час ён выходзіў асобнымі выпускамі, а канчаткова быў аформлены ў 1926 годзе, калі Пякарскі ўжо даўно жыў у Пецярбургу. За выдатны слоўнік і іншыя працы па вывучэнню побыта і духоўнай культуры якутаў навуковец быў узнагароджаны залатымі медалямі Акадэміі навук і рускага геаграфічнага таварыства. Нарадзіўся Эдуард Пякарскі ў вёсцы Пятровічы, што каля Смалявічаў на Міншчыне.